Вітаю! Сёння мы паглыбімся ў патрабаванні вытворчай інжынерыі стандарту CQI-9 і праведзем своеасабібы майстар-клас. Наша галоўная мэта – цалкам змяніць стаўленне да ацэнкі сістэмы тэрмічнай апрацоўкі. Забудзьцеся пра збор паперак проста для галачкі. Гэта гісторыя пра рэальны кантроль працэсаў, ад якіх літаральна залежыць бяспека на дарогах. Ніхто ж не хоча, каб тармазы або рулявое кіраванне адмовілись за нейкага ломкага металу, правда? Таму давайце ператворым гэтыя складаныя патрабаванні ў зразумелую сістэму, якая дапаможа пазбегнуць дэфектаў. Што ж уяўляе сабой гэты CQI-9? Па сутнасці, гэта сістэмная ацэнка тэрмічнай апрацоўкі ад арганізацыі AIG. Яна створана для таго, каб бесперарыўна паляпшаць якасць у аўтамабільнай прамысловасці. І тут строга ацэньваюцца магчымасці працэсу і сістэмы кантролю для такіх рэчаў, як цэментацыя, загартоўка і гэтак далей. Але ёсць адзін вельмі важны нюанс. Гэта не проста нейкая ізалёваная задача выключна для аддзела якасці. Зусім не. Сапраўдны поспех тут патрабуе шчыльнага супрацоўніцтва паміж вытворчай інжынерыяй, службай абслугоўвання, самой вытворчасцю і лабараторыяй. Гэта на 100% камандная гульня. Такім чынам, ключавы момант заключаецца ў тым, што ўся гэтая складаная інжынерная сістэма апіраецца на адну вельмі простую, але надзвычай магутную мантру. Гаварыце, што робіце, рабіце, што кажаце і прадстаўляйце доказы таго, што вы гэта зрабілі. Можна сказаць, што гэта такая залатая нітка, якая арганізуе ўсе прынцыпы тэрмічнай апрацоўкі. То бок, калі ёсць напісаная інструкцыя, яна павінна ідэальна выконвацца ў цэху. І самае галоўнае, пасля гэтага заўсёды павінен заставацца аб'ектыўны след. Каб зрабіць гэты даволі шчыльны стандарт больш зразумелым, мы разаб'ем яго на 4 лагічныя і лёгкія для ўспрымання слупы. Спачатку пагаворым пра дызайн сістэмы, нашы дакументы, потым перайдзем да выканання, фізычнага абсталавання і працэсаў. Далей абмяркуем доказы, гэта значыць маніторынг і прасоўчвальнасць. Ну і напрыканцы разбяром, як непасрэдна падрыхтавацца да аўдыту. Пачнем з першага слупа. Дызайн сістэмы. Або, як гучыць пачатак нашай мантры, гаварыце, што робіце. Усё пачынаецца з дакладнага інжынернага праектавання. Ну што, давайце паглыбімся ў гэта. Аснова любой надзейнай сістэмы заўсёды пачынаецца з дакладнага плана. Без яго трывалы дом не пабудуеш. Калі мы параўнаем задакументаваную схему працэсу і тое, што рэальна адбываецца ў цэху, яны павінны быць як люстраннае адлюстраванне. Калі ў дакуменце пазначана папярэдняя ачыстка, потым нагрэў, потым загартоўка, значыць, менавіта гэта і павінна адбывацца на практыцы. Без варыянтаў і без усялякай імправізацыі з боку аператараў. Любы несанкцыянаваны крок або прапушчаны этап – гэта ўсё аўтаматычны правал для аўдытара. І гэта бліскуча ілюструе так званы ланцужок паслядоўнасці. Тут відаць, як план кіравання задае такія параметры, як тэмпература печы, час вытрымкі і тэмпература загартоўкі. Уся гэта інфармацыя не бярэцца са столі, яна нараджаецца непасрэдна з аналізу відаў і наступстваў адмоў, вядомага як PFMA. Кажучы прасцей, гэта калі мы сістэматычна шукаем усе месцы, дзе працэс можа пайсці не па плану. Гэты аналіз вызначае рызыкі дыктуюць правілы для плана кіравання, а той, у сваю чаргу, ператвараецца ў канкрэтныя працоўныя інструкцыі. Увесь гэты ланцужок павінен быць абсалютна ўзгоджаным. Але тут узнікае надзвычайна важнае і цікавае пытанне. А што менавіта адбываецца ў цэху, калі нейкі крытычны параметр працэсу раптам выходзіць з-пад кантролю? Уявіце сітуацыю. Тэмпература ў печы раптам падае ніжэй за ўстаноўленую мяжу. Ці ведае аператар, што рабіць у гэтую самую секунду? Вось тут і пачынае працаваць структураваны план рэагоўвання. Крок першы – спыніць працэс. Адразу. Ніякіх пачакаем, можа само выправіцца. Крок другі – ізаляваць матэрыял, які пацярпеў. Далей мы шукаем у гісторыі апошнюю паспешную праверку. Абавязкова інфармуем інжынера і праводзім глыбокі аналіз першапрычын. Таму што без такіх выразных крокаў нават самы геніяльны дакумент застанецца проста паперай. І гэта лагічна падводзіць нас да другога слупа. Выкананне. Або рабіце, што кажаце. Менавіта тут нашы старанна прадуманыя дакументы фізычна увасабляюцца ў жыццё. Давайце пройдземся па хуткім кантрольным спісе гатоўнасці абсталадвання.
Таму што самая ідэальная папера абсалютна бескарысная, калі фізічная печ сламаная або датчыкі хлусяць. Праверка тэхнічнага стану, сістэма кантролю тэмпературы, актыўная сігналізацыя, правільна размешчаныя тэрмапары – усё гэта павінна працаваць проста як швейцарскі гадзіннік на вытварчай пляцоўцы. Інакш уся сістэма губляе сэнс. Яшчэ адзін цікавы і вельмі важны нюанс выканання – гэта кантроль схемы загрузкі дэталяў. Гучуць нібыта проста, ці не так? Накідвай дэталі і ўсё. Але насамрэч выкананне стандартаў максімальнай вагі, правільнай арыентацыі і адлегласці паміж дэталямі – гэта найважнейшы інжынерны кантроль. Калі загрузіць кошык неправільна, мы атрымаем нераўнамерны нагрэў, а гэта прамая дарога да дэфармацыі або з'яўлення так званых мяккіх плям на метале, што ў рэальным жыцці можа скончыцца, напрыклад, паломкай каробкі перадач проста падчас руху аўтамабіля. І абсалютна тое ж самае тычыцца працэсу загартоўкі. Гэта такі крытычны этап, дзе строгае рэгуляванне астуджальнага асяроддзя, яго тэмпературы і інтэнсіўнасці перамешвання мае каласальнае значэнне. Найменшая памылка або страта кантролю падчас загартоўкі амаль імгненна прыводзіць да сапраўднай катастрофы. Твёрдасць падае, узнікаюць хаваныя расколіны і ўсё. Структурная цэласнасць дэталі цалкам знішчана. Рухаемся далей да трэцяга слупа. Доказы. Або прадстаўляйце доказы таго, што вы гэта зрабілі. Таму што для аўдытара, калі няма доказаў, значыць нічога і не было. Трэба прыняць адну суровую рэальнасць гэтага стандарту. Простых слоў або таго, што працэс быў запушчаны, зусім недастаткова. Сістэма маніторынгу працэсаў тут іграе галоўную ролю. У вас павінны быць жалезныя, бесперарыўныя доказы таго, што ўсе параметры былі вытрыманыя. Тэмпературныя графікі, лічбавыя запісы партій, часопісы, нават уся гісторыя таго, калі і чаму спрацоўвала сігналізацыя. Часы, калі хапала проста подпісу аператара ў шытку, давно мінулі. Цяпер патрабуюцца аб'ектыўныя лічбавыя даныя з самога абладнання. А вось што сапраўды цікава наконт гэтага. Паглядзіце, як працуе бездакорная сістэма прасочвальнасці. Гэта нагадвае сапраўдную дэтэктыўную працу. Мы павінны мець магчымасць візуальна прасачыць шлях ужо гатовай дэталі ў зваротным кірунку, літаральна падаражоўчы ў часе. Мы пачынаем ад запісу аб інспекцыі, ідзем да партіі тэрмічнай апрацоўкі, потым знаходзім канкрэтны нумар пячы, дакладныя параметры, якія былі менавіта ў тую хвіліну, і гэтак да самай сыравіны. Гэта бесперарыўны ланцужок робіць сістэму абсалютна празрыстай і дазваляе імгненна знайсці корань любой праблемы. Прычым важна разумець, што доказы тычацца не толькі самой тэрмічнай апрацоўкі, гэта значна шырэй. Сюды ўходзіць дэманстрацыя актуальных планаў і запісаў прафілактычнага абслугоўвання. Трэба паказаць, што каліброўкі для тых жа тэрмапар сапраўдныя, што гісторыя паломак фіксуецца. Асаблівая ўвага надаецца строгаму кіраванню любымі зменамі, напрыклад, калі вы ўстанавілі новае абстаткаванне. Ну і, вядома, вельмі жорстка павінен кантралявацца статус ізаляцыі любога неадпаведнага матэрыяла. Такім чынам, мы падышлі да заключанага, але надзвычай важнага раздзела – гатоўнасць да аўдыту і тыповыя памылкі. Давайце ўзброімся правільнымі стратэгіямі. Давайце паглядзім, як усё гэта выстройваецца ў выразную працэдуру для ўнутранага аўдыту, каб не трапіць у нечаканыя пасткі. Вось 5 крокаў. Спачатку сумленная ўнутраная самаацэнка. Потым робіцца аналіз прабелаў. Шукаем, дзе менавіта ў нас слабыя месцы і чаго не хапае. Затым размеркоўваем абавязкі, каб кожны ведаў сваю ролю. Далей збор усіх неабходных дакументальных доказаў. І самы галоўны фінальны крок – гэта верыфікацыя непасрэдна ў цэху. То бок мы ўстаем за са стола і ідзем правяраць, як усё гэта працуе фізычна на вытворчай лініі. Дык дзе ж каманды спатыкаюцца часцей за ўсё? Ведаць гэтыя класічныя пасткі значыць быць напалаву гатовымі да аўдыту. Па-першае, гэта неадпаведнасць паміж ПФМЕ і планам кіравання. Яны павінны супадаць ідэальна. Па-другае, пратэрмінаваныя каліброўкі тэрмапар. Гэта сустракаецца вельмі часта. Таксама аўдытары любяць знаходзіць непоўныя запісы параметраў. Яшчэ адзін вельмі балючы момант, калі выясляецца, што аператары проста не ведаюць пра існаванне плана рэагавання. Яны проста не ведаюць, што рабіць пры збоі. Ну і бадай самы грубы правал – гэта калі рэальная практыка ў цэху цалком супярэчыць таму, што прыгожа апісана ў дакументах.
Подводячи рису под нашим анализом, давайте еще раз вернемся до того самого золотого правила. Говорите, что робите, рабіце, что кажете, и представляйте доказы того, что вы гэта зрабілі. Усвядомьте, што гэта далёка не проста фармальнае патрабаванне нейкага там аўдзіту. Гэта сапраўдная філасофія бездакорнай вытворчасці. І тут хочацца пакінуць адно правакацыйнае пытанне для роздуму. Калі б такі строгі аўдзіт адбыўся на рэальным прадпрыемстве пряма сёння, вось літаральна зараз, ці змагла б бягучая сістэма тэрмічнай апробкі сапраўды даказаць сваю поўную адпаведнасць гэтаму залатому стандарту? Дзякуй за ўвагу, і няхай вашы працэсы заўсёды будуць пад кантролем.